Ёсць у беларускай кухні такая страва пад назвай стажкі. І тут я подумала, а чаго б мне не прыгатаваць адзін вялікі стажок. Рэцэпт вельмі просты і атрымаецца абавязкова ў кожнага. Для першага пласта я буду выкарыстоўваць свіны фарш, папярэдне замарынованы соллю і заправай для фаршу. Фарш выкладваю роўным пластом і раўняю лыжкай. Для другога пласта буду выкарыстоўваць абсмажаную на сланечнікавым алеі цыбулю. Яе я выкладваю шчыльным пластом і пераходжу да бульбы. Папярэдне бульбу я нацерла на тарцы. Дадала одно яйка, соль і спецыі для бульбачкі. Выкладваю так, каб ствараўся выгляд вялікага стажка. Акуратна раўняю і пераходжу да апошняга пласта. Шчодра засыпаю стажок сырам і стаўлю ў разагрэтую духоўку да з'яўлення залацістага колеру. Стажок гатовы. Дзякуй за прагляд майго рэцэпту. Смачна есці, мае любімыя гледачы!